Дорогие браты и сестры, чарговая неделя, чарговая Евангелие, у якім мы чуем прыповесці. Прыповесці вобразныя, вобразы, праз якія Христос хоча штосьці сваім вучням і нам перадаць. І сёння мы чуем вось гэтае параўнанне. Валадарства нябеснае, падобнае, да. І вось прыповесці распавядаюць некалькі такіх сімвалаў, да чаго падобнае валадарства нябеснае. Што такое валадарства нябеснае? Это штосьці, чаго мы чакаем, па-рознаму чакаем, але штосьці, што наступіць пасля нашай смерці альбо пасля заканчэння гэтага свету. Гэта стан, мы яшчэ часамі называем валадарства нябеснае, гэта рай. Мы атаясамліваем вельмі часта яго з нейкім месцам. Рай, Божае валадарства, неба. На самой справе гэта стан. Стан, калі ты у адзінстве, вельмі блізкім адзінстве з Богам. Гэта адносіны з Богам вельмі блізкія. І вось Христос апісвае сёння ў гэтых прыповесцях Бога. Які ён? Бог падобны да скарбу. Такога каштоўнага, што чалавек, які яго раптам знаходзіць, гатовы дзеля яго аддаць усё. Это вельмі сімвалічна. Паглядзіце, это ў прынцыпе, гэтая прыповесць, яна апісвае тое, пра што таксама Бог кажа ў першай запаведзі. Не май іншых багоў апроч мяне. Ці я, Бог, на першым месцы ў тваім жыцці. І ведаеце, гэтая прыповесць, она, колькі разоў я яе чытаю, мне заўсёды ўзнікае гэтае пытанне. А ці сапраўды Бог для мяне скарб? Ці сапраўды гэта такі скарб, дзеля якога я гатовы аддаць усё? І адразу узгадваюцца іншыя словы з Пісання, з Євангелія, якія кажуць: дзе сэрца тваё, там і скарб твой. І калі ты пачынаеш глядзець на сваё сэрца, то раптам разумееш, што ў тваім сэрцы ёсць шмат іншага, што для цябе важна, каштоўна, што хочацца мець альбо быць дзесьці. І аказваецца, вельмі часта яно становіцца важнейшым. І ведаеце, я думаю, што вось гэты шлях адкрывання таго, што Бог гэта найвялікшы скарб, ён доўгі. Ён у кожнага з нас па-свойму выглядае. Вельмі часта мы робім гэты выбар. Кажам: да, Бог для мяне скарб, штосьці важнае. Але ўсё роўна нашае сэрца, оно будзе прагнуць іншага. Я неаднойчы гэта, я сам бачу па сабе, бачу па розных вашых гісторыях, як мы разумеем, мы ведаем, мы паўтараем, што Бог мяне любіць, я люблю Бога, а сэрца глядзіць у іншы бок. Сэрца шукае чагосьці іншага. Прыходзіць момант, і тваё сэрца уцякае ў іншае. І не заўсёды гэта будзе звязана з нейкімі грахамі, не абавязкова. Часамі так. Грэх адцягвае твоё сэрца, а часамі простыя рэчы. Ведаеце, калі вось чытаеш нейкія ўспаміны монахаў ці такіх людзей, якія пайшлі на пустыню, каб жыць толькі з Богам, выбралі Бога, якія апісваюць свае духоўныя змаганні, якія кажуць, што там змагаюцца з простымі рэчамі, не грахамі, а от просто там, да, каб не думаць пра нейкія там жыццёвыя справы, каб твои мыслі былі занятыя Богам. Так это ж не грэх. Так наадварот, надо ж часамі думаць. Это ж патрэбнае. І ты вот гледзячы, чытаючы гэту гісторыю, табе здаецца штосьці незразумелае. А прыходзіць момант, калі ты пачынаеш разумець. Не заўсёды адразу. І не заўсёды да канца зразумееш. Прыходзіць момант. Ведаеце, яго цяжка апісаць, калі найчасцей чамусьці ты разумееш, што Бог — гэта твой скарб,
в сітуацыі трагедыі, людской трагедыі. Альбо ў сітуацыі, калі людзі, нейкія там абставіны забіраюць табе тое, што для цябе важна. Калі тваё жыццё не ідзе па тваім плане. І ведаеце, конечно, ты бунтуешься, але бывае такі момант, калі ты загаджаешься і атрымліваеш, не заўсёды, але атрымліваеш вось такой супакой і разумееш, што ты прожывешь без этого. Ты можешь жить, бо гэта не самае каштоўнае. Каштоўнае — это Бог. Ведаеце, я вам уже некалькі разоў паўтараў, і я заўсёды нашу гэта ў сваім сэрцы словы свайго сабрата, майго сабрата, святара, прафесара, які мяне вучыў у семінарыі, які вось пражыў доўгае жыццё, які, дарэчы, працаваў разам на універсітэце, працаваў разам з Карлем Вайтылай на адной катедры з папай рымскім будучым. Ён яго вельмі добра ведаў. Мне заўсёды на выкладах было з ім цікава, потому што ён распавядаў. Там розныя гісторыі, звязаныя з папай рымскім, з Карлем Вайтылам, цікава было. Але памятаю, калі ось ён складаў пажаданні святару з нагоды юбілея нейкага, дзе вось на ўвесь касцёл, стоячы на амбоне, ён сказаў: «Я жадаю, каб тваёй заплатай за ўвесь твой труд, за тваё жыццё стаўся сам Христос». Он сказаў это і пачаў плакаць. Я памятаю, это для мяне так вось адбілася. Я вось бачу, што тут штосьці важнае. Простыя словы, якія і я сам не аднойчы паўтараў, жадаў камусьці. Але я бачу, як гэты святар іх перажываў. Ведаеце, чаму я гэта зараз узгадываю? Некалькі дзён таму ён памёр, гэты святар. І я адразу гэта ўзгадаў. Мы з отцом Юзефом мы маліліся за яго, імшу адпраўлялі, і мы маліліся, і я гэта памятаю, і мне было толькі адно пажаданне, каб сапраўды для яго стаўся ўзнагародай сам Христос. Нічога не трэба. Больш нічога. І я гэта разумеў. І ведаеце, я мару дайсці да такога стану, каб на гэта згадзіцца. Пакуль яшчэ не атрымліваецца. Пакуль яшчэ сэрца поўнае розных прагненняў, жаданняў нейкіх, хочацца, каб тваё жыццё выглядала так ці інакш. І ты разумееш, што гэта, в прынцыпе, не сильно добра, але пакуль што яшчэ не можаш ад гэтага адарвацца, альбо там гэта не грэх, і гэта нармальна, але ўсё роўна гэта табе закрывае Бога. Вось хацелася б дайсці да такога стану, калі ты просто ўсё это аддаеш, не шкадуеш, бо для цябе важны толькі сам Бог. Толькі гэта. Да гэтага даходзіцца цяжка. Можа, у некаторых сітуацыях мне прасцей, вам цяжэй, у вас сем'і, у вас блізкія дзеці. Неаднойчы цяжка паставіць Бога вышэй за сваё дзіця альбо за сваіх бацькоў. А такія сітуацыі здараюцца. І гэта бывае складаным. Але ведаеце, што яшчэ з гэтых прыпавесцяў, я сёння так толькі пра першы гэты вобраз, пра першую прыпавесць кажу, але ведаеце, што вельмі неяк так падтрымлівае і дае надзею, што вось гэтая прыпавесць, калі Христос кажа: «Валадарства нябеснае падобнае да скарбу», і пра чалавека, які гэты скарб прадае ўсё, каб гэты скарб, каб набыць гэтае поле і здабыць гэты скарб. Што першы момант мы гэтую прыпавесць прымаем да сябе, тлумачым яе так, што гэта я той чалавек, і ці гатовы я прадаць усё, аддаць усё дзеля скарбу, дзеля Хрыста. Але ведаеце, што самае цікавае? Што гэтая прыпавесць надзейнічае і наадварот. Што скарб — это не толькі Христос, не толькі Бог. Скарб — это я. А Христос — гэта той чалавек, который аддал усё, каб здабыць мяне і кожнага з нас. І гэта дзейнічае ў іншым кірунку таксама. І гэта дае надзею, што Бог, ён вось такі,
што ён аддае все, што мае, ён аддае. Ён жыццё сваё аддаў дзеля кожнага з нас, каб здабыць кожнага з нас. І вось гэта дае надзею. І ведаеце, неаднойчы Бог, ён так дзейнічае, што ён, магчыма, не ўваходзіць у нашае жыццё неяк, не заўсёды ўваходзіць у нашае жыццё на сілу, але ён заўсёды чакае, дае магчымасці. Ён выкарыстоўвае любыя здарэнні нашага жыцця, каб дастукацца да нашага сэрца. Нават трагедыі, нават боль, нават зло, якое прыходзіць у нашае жыццё. Бо толькі Бог здольны са зла вывесці добро. І ён гэта робіць. І чакае, калі нашае сэрца адчыніцца таксама падобна і выберыць яго. І вось, ведаеце, гэты выбор, ён, як аказваецца, недастаткова адзін раз выбраць. Мы ў касцёле звычайна кажам, што момантам гэтага выбора з'яўляецца што? Сакрамент хросту. Калі мы прымаем хрост, мы выбіраем Бога. Але мы з вамі вельмі добра ведаем, што шмат людзей ахрышчаных, але не шмат веруючых з гэтых людзей. Шмат людзей, які былі ахрышчаны, але вельмі далёка ад Бога. У нашым жыцці мы таксама гэта бачым. Ты выбіраеш, ты молішся, робіш жыццёвыя нейкія выбары. Але праходзіць час, і зноў твоё сэрца занята чымсьці іншым. І не Богам, альбо Бог отодвинуты на іншае месца. І вось гэтае змаганне, гэтае ачышчэнне, оно увесь час адбываецца, гэта цэлы працэс. І ведаеце, сапраўды, я упэўнены, я вам пра гэта казаў, я гэта таксама перажываю, гэтую праўду, што духоўны ўзрост, он не пра набыванне нейкіх уменняў духоўных, да? Што духоўны ўзрост, ён не тады, калі ты можаш усю ноч маліцца на коленях. Это не про это. Это не про тое, что ты там здольны до каких-то вот таких молитовных подвигов. Справді духовный узрост – это про покору. Про тое, что ты не узрастаешь, а опускаешься на колени. Ты ўсё жыццё аддаеш, дазваляеш Богу забирать у цябе тое, что стаіць паміж табою і ім. І гэта могуць быць добрыя рэчы, патрэбныя рэчы, але яны загаражваюць Бога. І вось шмат пакоры трэба, каб згадзіцца на тое, што Бог цябе з гэтага ачышчае. Напэўна, яшчэ шмат вось гэтага ачышчэння і перада мной, і перад кожным з нас. Але сапраўды, дарагі браты і сёстры, няхай нашым адзіным скарбам, няхай маёй узнагародай і вашай узнагародай за жыццё будзе толькі сам Христос, нічога іншага. Амэн.